Літара С. Спорт. Спартыўным цэнтрам Баранавіцкага раёна з'яўляецца лыжаролерная траса РФСК «Надзея», якая размешчана ўсяго ў 10 кіламетрах ад горада Баранавічы, сярод маляўнічага хвойнага лесу, каля аграгарадка Мір. Гэта месца, якое па праву называюць кузняй чэмпіёнаў і любімым кутком адпачынку для ўсёй сям'і. Першапачаткова тут быў проста лес з узгоркам. Мясцовыя ўлады і энтузіясты сваімі сіламі прарубілі прасекі, каб дзеці маглі трэніравацца. Убачыўшы старанні, падключылася кіраўніцтва вобласці. З'явілася асфальтавае пакрыццё і тэхніка. Аднак штуршок развіццю дала ўвага прэзідэнта, які ў 2019 годзе прыехаў сюды. Дзякуючы гэтаму траса атрымала новае абсталяванне, інвентар, аўтобус для дзяцей і снежную гармату для падрыхтоўкі лыжні зімой. Сёння гэта не проста дарожка ў лесе, а паўнавартасны спартыўны парк. Тут праводзяць не толькі раённыя, абласныя, але і рэспубліканскія спаборніцтвы. На базе РФСК «Надзея» праводзяць вучэбна-трэніровачныя зборы па лыжным спорце і біятлоне. Арганізавана харчаванне і размяшчэнне. Працуе утульнае кафэ «Бобр запрашае». Таксама абсталяваны дзіцячыя і спартыўныя пляцоўкі. А на цэнтральнай паляне б'е крыніца з чыстай ключавой вадой. З наступленнем маразоў асфальт засыпае штучным снегам, ператвараючыся ў выдатную лыжню для класічнага і каньковага ходу. Працуе снежная грамата, якая забяспечвае стабільны полаг. Такая траса – гэта рэальная магчымасць для дзяцей і дарослых весці актыўны лад жыцця. Рэгулярныя заняткі спортам дапамагаюць фарміраваць цвёрды характар, вучаць пераадольваць цяжкасці і дасягаць мэтаў. Наяўнасць такіх аб'ектаў дае шанец кожнаму дзіцяці, нават жывучы далёка ад буйных гарадоў, сябраваць са спортам і самаўдасканальвацца. І хто ведае, магчыма, менавіта тут пачынаецца шлях да будучых алімпійскіх узнагарод Беларусі.